Арганізатары перапісу назвалі роднай мовай толькі тую, якую чалавек упершыню засвоіў пасля нараджэння. Ці так гэта? Як беларусы разумеюць паняцці родная мова і матчына мова? Вулічнае апытанне. Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. Прыгадайма філазофскі верш Геннадзя Бураўкіна і песню на яго Лявона Барткевіча «Я не ганю землі чужыя». Спяваюць Лявон Барткевіч і Данчык. Рэфрэн. Это все безумовно не ново, а ці трэба, каб новым было. Поле бацькава матчына мова, і над хатай будь знову житло. У двух радках усе вобразы архетыпы, якія вякамі фармавалі беларускі менталітэт. Сям'я, праца і родная зямля, свой дом на ёй і матчына мова. Усім беларусам гэты выраз вядомы. Вось спытаймася мінакоў на Менскай вуліцы. Матчына мова, да. Матчына мова. Наша родная беларуская мова. Матчына мова. А як перакласці яго на расейскую? Нібы нічога надзвычайнага. Выразы накшталт «цёплыя шкарпэткі» або «хуткі цягнік» перакладаюць лёгка і адразу. А з матчынай мовай задача аказалася нечаканая, з многімі невядомымі. Матчына мова? Не ведаю. Матчына родная? Не знаю. Матчына мова? Материнская речь, наверное, так? Это материнское слово, материнский язык. Звернем увагу на эмоцыі людзей, перакананых, што яны валодаюць расейскаю. Матчына мова? Без понятия. Что такое мова? Мова – это язык. Матчына. Матчына – материнский язык. Суразмоўцы бянтэжацца, бо выраз «матчына мова» для беларуса не вымагае тлумачэння, але на расейскую адэкватна не перакладаецца, губляецца вобразнасць, а калька гучыць нязвыкла і штучна. Уважлівыя людзі чуюць розніцу вобразнага ладу нават блізкіх моваў. По-руску кажуць в течение времени, по-беларуску з цягам часу. Але калі мы размаўляем і кажам «бягучы год», у нас год бяжыць, а ў іх ён таксама з цячэння года, у іх ён цячэ. Таму беларуская мова вельмі і цікавая, яна вельмі ёмкая і бывае вельмі такая, попадае ў кропку. Вернемся да матчынай мовы. Гэта моцны і глыбока асабісты паэтычны вобраз, але гэта і прынятая ўсёй нацыяй метафора, толькі для беларускай мовы. Яна прыблізна адпавядае расейскім выразам «родная речь» або «родное слово». Рэспандэнты нездарма называлі такія варыянты. Яны таксама эмацыйныя, але ж у іх няма беларускай блізкасці, вобразаў, мовы і маці. А у сацыялінгвістычнай навуцы расейская мова сапраўды ўжывае тэрмін «материнский язык», выраз новы, штучны. Бяда, калі гэтых нюансаў не адчуваюць сацыёлагі, што даследуюць моўную сітуацыю, і дэмографы, што праводзяць перапісы насельніцтва. І зноў нагадаю вынікі апошняга такога перапісу з 2009 года ў параўнанні з 99-м. Працэнт жыхароў Беларусі, якія лічаць беларускую мову роднаю, абваліўся з 74 да 52 на 22%. Доля этнічных беларусаў, якія лічаць роднаю мову свайго народу, упала яшчэ больш строма з 86 да 60. Такіх прэцэдэнтаў, каб за 10 год гэтак радыкальна мяняліся моўныя паводзіны і каштоўнасці, свет, бадай, не ведаў спачатку падобных даследзінаў. Прычына не толькі ў адмоўным стаўленні дзяржавы да беларускай мовы, да якога прыстасоўваюцца і людзі. Змяніліся фармуляванні, ужытыя ў перапісных дакументах. Паняцце «родная мова» у перапісным бланку 99-го году і ў ранейшых перапісах не тлумачылася. Цяпер, у 2009 годзе, тлумачыцца як мова, засвоеная першаю ў раннім дзяцінстве. Але ў нас многія перажылі моўны разрыў пакаленняў.
Іхныя бацькі, самі з маленства беларускамоўныя, размаўлялі з дзецьмі, як умелі, па-расейску, каб не ўскладняць ім жыцця. У нашай традыцыі паняцці «родная мова», «матчына мова» – гэта адна з пазнакаў нацыянальнай прыналежнасці. Яка ваша матчына мова? Белорусская. Что-то разговариваем на российской. Ну, мы привыкли. Нужно как-то с людьми находить общий язык. Люди говорят на русском языке. Мы не ведаем, ці сапраўды для нашых суразмоўцаў беларуская гэта першая мова іхнага сямейнага ўзгадавання, але яны яе называюць матчынай. Бо мова народу, як маці, яе не выбіраюць, і яна застаецца роднаю, нават калі з ёю часова разлучыў лёс. Таму матчына мова скажуць пра беларускую і тыя, з кім маці ўжо не гаварыла па-беларуску, але з ёю магла гаварыць ейная маці, і выраз у такім выпадку значыць традыцыйна свая. Каб бачыць моўныя каштоўнасці народу, каб распрацоўваць адэкватную моўную палітыку, пра такое і трэба пытаць у перапісных анкетах. З вамі быў Вінцук Вячорка. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.